За 3 месяцы да прэзідэнцкіх выбараў у Александра Лукашэнкі з'явіўся нечаканы канкурэнт. Гэта сумна вядомая Вольга Чамаданова, палкоўнік міліцыі, ідэолаг і таксама гераіня адной вельмі скандальнай і гучнай гісторыі. У нашым сюжэце мы раскажам пра яе жыццёвы шлях, як вясковая дзяўчына, якая марыла быць настаўніцай беларускай мовы, раптам абрала кар'еру міліцыянера, і як з адкрытай прэс-сакратаркі МУЗ яна ператварылася ў твар палітычных рэпрэсій. А таксама паспрабуем прадказаць, куды яе можа завесці новая роля. Пасля абвяшчэння даты чарговых выбараў адзінай інтрыгай засталіся прозвішчы тых, хто будзе прызначаны спойлерамі Александра Лукашэнкі. Папярэдняя электаральная кампанія абярнулася для яго начным кашмарам, таму цяперашняе пераабранне 70гадовага кіраўніка Беларусі павінна прайсці абсалютна кантралявана і без апазіцыйных кандыдатаў. Але ж для стварэння ілюзіі палітычнага працэсу трэба кагосьці ўпісаць у бюлетэні. І тут перад адміністрацыяй Лукашэнкі паўсталі дзве задачы: адшукаць кандыдатаў, якія б не выглядалі прывабнейшымі за іх начальніка, а таксама, каб яны не былі з ліку ўплывовых чыноўнікаў. Логіка такая: не адабраць галасы нават на паперы і не стварыць уражанне пачатку перадачы ўлады. Першым спойлерам чакана стаў кіраўнік кішэнай ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч. Балбатлівы дэпутат, які ў 20-м адмовіўся ад выбараў, бо, цытата, не можа быць прастытуткай. Ён адразу раскрыў карты, навошта спатрэбіўся цяпер. Я хочу откровенно сказать. Вот ненавидят они нашего президента, враги, центры эти западные, потому что он сохранил страну, он сохранил суверенитет, укрепил ее, не продал ее. И я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Только патриоты должны быть. Чтобы они смотрели на кандидатов в президенты и понимали, ловить в этой стране нечего. Поэтому мы идем на выборы для того, чтобы укрепить страну. За Гайдукевічам дакументы ў ЦВК падаў Александр Хіжняк, старшыня праўладнай партыі працы ды справядлівасці і чалавек, пра якога наогул няма чаго сказаць. Далей, каб следаваць сусветным тэндэнцыям імітацыі выбараў, спатрэбіўся і жаночы твар. І тут плячо падставіла адно з псеўдаграмадскіх аб'яднанняў – Беларускі саюз жанчын. Гэтая арганізацыя на сваім пасяджэнні падтрымала ініцыятыву Вольгі Чамаданавай, але пасля, каб не было нейкіх крыватолкаў і спекуляцый, там же записали видео падтрымку вылучэння Лукашэнкі. Белорусский союз женщин самому женскому президенту говорит «Надо!». Але ж як Чамаданова дасягнула такога даверу з боку сістэмы і ці мог ейны лёс скласціся па-іншаму? Каб адказаць на гэтае пытанне, давайце спачатку згадаем, адкуль увогуле ўзялася гэтая чыноўніца. Вольга Чамаданова ў дзявоцтве Прыстром нарадзілася ў 1977 годзе ў астрашыцкім гарадку пад Мінскам. Праз дзясяткі гадоў там у рэзідэнцыі будзе жыць Александр Лукашенко, а ў мясцовую школу будуць вазіць ягонага малодшага сына. Сям'я Прыстромаў, у якой было 3 дзяцей, жыла вельмі небагата. Вольга была старэйшай дачкой, таму ёй даводзілася дапамагаць бацькам па доме і даглядаць за малодшымі дзецьмі. У школьныя гады яна вельмі хацела навучыцца граць на баяне, але грошай на яго ў сям'і не было. Тады дзяўчына летняй працы ў калгасах і ў бабулі самастойна зарабіла сабе на музычны інструмент. Пасля школы Вольга Прыстром паступіла на філалагічны факультэт БДУ, прычым на спецыяльнасць беларуская мова і літаратура. Яна расказвала, што вельмі хацела працаваць настаўніцай і любіла чытаць Караткевіча, Коласа і Богдановича. Але праца расчаравала дзяўчыну. Пасля практыкі ў ліцэі БДУ яна зразумела, што кабінетныя заняткі – гэта не тое, што трэба. Ёй жа хацелася атрымліваць задавальненне ад больш дынамічнай дзейнасці. І тут ейны далейшы лёс вызначыў выпадак. Аднойчы ў транспарце Вольга Прыстром падслухала размову пасажыраў, якія абмяркоўвалі дзейнасць інспектараў па справах непаўналетніх. Дзяўчына нават не мела прадстаўлення, што ў міліцыі хтосьці займаецца дзецьмі. І гэта падалося ёй цікавым. Настаўніца сама пайшла на прыём да аднаго з начальнікаў і папрасілася на працу, але спачатку сілавікі такую ініцыятыву не ацанілі. Реакция, о чем вы говорите, реакция была мгновенная и однозначная. Не, вы нам не подходите. То есть сразу с порога? Нет, женщина пришла, девушка молодая, то пришла трудоустраиваться, причем не просто трудоустраиваться, я же пришла с целью получить соответствующее офицерское звание после университета. Мне все было понятно и ясно. Ну, конечно, мне сразу сказали, нет, вы нам не подходите. А потом? Ну, а потом я сказала, вы прежде чем отвечать мне, давайте сначала поговорим.
У выніку Вользе ўдалося пераканаць людзей у пагонах даць ёй шанец. Маладую дзяўчыну не толькі ўзялі ў міліцыю, але і адразу адправілі інспектарам у Бараўляны. Ужо праз год супрацоўніца, якую спачатку ўвогуле не хацелі браць, стала найлепшым супрацоўнікам аддзела, а праз 5 узначаліла інспекцыю па справах непаўналетніх усяго Мінскага раёна. Праца ў міліцыі дала ёй не толькі маральнае задавальненне і кар'ерны рост, але і штамп у пашпарце. Ейным мужам стаў таксама міліцыянер Дзяніс Чамаданаў. Прычым пазнаёміліся яны яшчэ падчас вучобы ва ўніверсітэце, калі Вольга нават не думала аб працы ў органах. Сваю кар'еру Чамаданаў пачынаў аператыўнікам у Магілёве, але ў выніку даслужыўся да палкоўніка і начальніка аднаго з аддзелаў сумна вядомага губазіка. У шлюбе ў іх нарадзілася 2 дзяцей, дачка і сын. У 2014 годзе Чамаданова атрымала з рук Лукашэнкі прэмію за духоўнае адраджэнне. Вольгу тады адзначылі на ўзроўні дзяржавы за працу з дзецьмі, якія апынуліся ў сацыяльна небяспечным становішчы. Таксама яе прызнавалі чалавекам года Міншчыны. Агулам у інспекцыі па справах непаўналетніх Чамаданова адслужыла амаль 20 гадоў, і, напэўна, так бы і ішло аж да міліцэйскай пенсіі, да якой заставалася не так шмат часу. Але тут ізноў усё вырашыў выпадак. У лістападзе 2018 года Міністэрства ўнутраных спраў апублікавала ролік, на якім падлетак дае аплявуху помніку гарадавому ў цэнтры Мінска, а пасля выбачаецца за гэта на камеру. Чачэнскія практыкі пакаяльных відэа, якія сёння сілавікамі штампуюцца штодня, тады былі непрымальныя і скончыліся звальненнем прэс-сакратара МУЗ Георгія Яўчара. Чаргі захвотных заняць вольную пасаду не было ні сярод супрацоўнікаў, ні сярод ідэолагаў. Таму і згадалі пра актыўную Чамаданаву з раённай міліцыі. Зрэшты, да медыа яна ўжо мела некаторае дачыненне. У пачатку 10-х атрымала дыплом у ведамственным конкурсе на найлепшы матэрыял у СМІ пра міліцыю. На першыя месяцы працы Чамаданавай на новай пасадзе прыпала загадкавая смерць маладога даішніка ў Магілёве. Гэтая гісторыя прывяла да шалёнай папулярнасці ананімнага тэлеграм-канала «Нехта», які атрымліваў злівы з міліцыі, і да адстаўкі міністра Ігара Шуневіча, які не здолеў іх стрымаць. Наступны міністр Юрый Караеў узяў курс на публічнасць, а яго падначаленая Вольга Чамаданова стварыла тэлеграм-канал для публікацыі аператыўных навін аб працы міліцыі. Называўся ён прэс-сакратар МУЗ Беларусі, а на застаўцы было фота яго аўтаркі. Прычым, адзначым, у адрозненне ад іншых чыноўнікаў, у той час Чамаданова выбудоўвала з незалежнымі СМІ нармальныя працоўныя стасункі і давала каментары нават па непрыемных для міліцыі тэмах. Але ж працягнулася такая адкрытасць зусім нядоўга. Усё радыкальна змянілася ў жніўні 2020 года. На другі дзень пасля выбараў Вольга Чамаданова распаўсюдзіла фэйк пра гібель пратэстоўца Александра Тарайкоўскага. Па версіі міліцыі ён загінуў пасля таго, як у яго ў руках нешта выбухнула. Але нават калі ўвесь свет убачыў расстрэл мужчыны спецназаўцамі, Чамаданова нічога не стала выпраўляць і не прынесла выбачэнняў ні за хлусню, ні перад сваякамі загінулага. Гэты допіс у тым самым выглядзе размешчаны і дагэтуль. Змяніліся і паводзіны Чамаданавай. Журналістаў, якія звярталіся па каментар, яна пытала, чаму тыя не пішуць пра пакалечаных сілавікоў. Але ў той жа час прэс-сакратарка адмаўляла ў просьбах паказаць гэтых міліцыянераў і паразмаўляць з імі. А ў хуткім часе яна пачала ігнараваць усіх журналістаў незалежных медыа і проста стала адмаўляць ім у каментарах. Разварот у публічнасці Вольгі Чамаданавай здарыўся ў той момант, калі пратэсты пачалі брутальна разганяцца, а на авансцэне гэтага працэсу з'явіўся той самы губазік, не апошнім чалавекам, у якім быў ейны муж Дзяніс. Тады ж падпалкоўнік міліцыі Вольга Чамаданова ўпершыню за 20 гадоў службы сустрэлася з абразамі і гнеўнымі паведамленнямі ў свой адрас. На некаторых аўтараў яна падавала ў суд, а на пасяджэннях расказвала пра свае маральныя пакуты. Аднак паралельна міліцэйская прэс-сакратарка хвалілася прапагандзе, што ніякага стрэсу ад абразлівых паведамленняў не адчувае, а іх аўтараў адпраўляе ў ігнор. Змест і эмацыйная афарбоўка тэлеграм-канала беларускай міліцыі таксама радыкальна змяніліся. Замест ветлівага і нейтральнага ён стаў адкрыта агрэсіўным. У ім, а таксама ў мностве іншых тэлеграм-каналаў сілавікоў масава сталі публікавацца прымусовыя пакаяльныя відэа з затрыманымі. Але калі раней за такое з органаў звальнялі, то ва ўмовах беззаконня гэта стала штодзённай практыкай супрацоўнікаў міліцыі. Прычым Вольга Чамаданова заяўляла, што ў эфект падобных публікацый не верить. Я лично ни в одно раскаяние не верю.
Почему? Потому что это взрослые люди. Они абсолютно все способны отвечать за свои поступки. Он сначала совершает, а потом думает. Да я убеждена, я вас уверяю, что сначала эти люди обдумывают и всегда рассчитывают на то, что никто никогда не узнает о том, что это были именно они. А только потом совершаються их противоправные деяния. Такім чынам, Чамаданова, якую калісьці ўзялі, каб палепшыць імідж міліцыі, толькі закапала яго яшчэ глыбей. Але ж наступілі такія часы, што пытанне ўспрымання сілавікоў народам проста перастала хваляваць уладу. У шматлікіх інтэрв'ю міліцэйская чыноўніца, якая раптам ператварылася ў аднаго з самых публічных прыхільнікаў Лукашэнкі, любіла расказваць пра адзінства ўсіх сілавых органаў, якія не пахіснуліся падчас пратэстаў. Тым не менш, унутры сістэмы да Чамаданавай было своеасаблівае і часам негатыўнае стаўленне. Пра гэта стала вядома са зліваў тэлефоннай размовы двух высокапастаўленых афіцэраў – Ігора Падвойскага і Віталя Казлова. Гэта гутарка амаль цалкам складалася з нецэнзурнай лаянкі, а мянушка, дадзеная Чамаданавай па месцы ейнай прапіскі, стала сапраўдным мемам. У министра был, все говорил. Ты? Угу. И что? Ты получил. За что? Ну так, ролик один выложенный, чемоданик лесной, И что там? пошла, да пошла, исковеркала. Прычым сама Чамаданова факты зліваў з міліцэйскіх баз усяляк адмаўляла. Але пасля публікацыі размовы Падвойскага і Казлова нечакана для ўсіх сышла з органаў. Трымаць разам людзей, пра чый канфлікт стала вядома публічна, стала небяспечна. Таму міністр Іван Кубракоў аддаў перавагу сваім сябрам, а прэс-сакратарку, якая прыходзіла яшчэ пры Шуневічы, прыбраў. Палкоўніка Чамаданову перавялі на цывільную работу ў чыноўнікі. Яна стала начальніцай управлення па ідэалогіі і справах моладзі Мінгарвыканкама. Стаўшы галоўным ідэолагам Мінска, Чамаданова атрымала яшчэ больш улады. Яна стала часцей з'яўляцца на тэлеэкранах і выказваць сваё меркаванне на любыя тэмы. Прычым няважна пра што – масачны рэжым, блакаванне сацсетак ці традыцыйныя каштоўнасці. Таксама яна выступала за ідэалагічныя чысткі на дзяржаўных прадпрыемствах, якія хаця і супярэчылі Канстытуцыі, але ў выніку стали реальностью сегодняшней Беларуси. Мы не можем допустить сегодня на наше предприятие людей, которые не уважают нашего президента, которые негативно относятся к символике нашей страны. Им не место, они не должны быть в наших рядах. Чыноўніца пачала ўмешвацца ў працу дзяржаўных СМІ і загадваць, пра што і як трэба пісаць. А на тэлеканале АНТ яе некалькі разоў запрашалі ў рубрыку «Палітстендап». У адным з выпускаў яна паразважала пра небяспеку заходніх святаў для незалежнасці Беларусі. Попадая в культурную и ментальную зависимость, бездумно копируя чужие традиции, мы еще быстрее теряем основы суверенитета. Незаметно для самих себя мы стали праздновать День Святого Валентина, а каждый октябрь наблюдать сатанинских персонажей на наших улицах. И не только на улицах, но и в витринах магазинов, культурных афишах, что еще более печально, в школах. Параллельно из нашей жизни стали исчезать детские зорницы, семейные традиции 1 и 9 мая, Купалья, Радуница, другие исконно народные, светские и церковные обычаи и обряды. З нядаўніх пор актыўнай удзельніцай прапагандысцкіх тэлешоў стала і Чамаданова-малодшая, дачка былой міліцэйскай прэс-сакратаркі. Разам яны ходзяць, напрыклад, на перадачы Рыгора Азаронка. У праграме, прысвечанай канфлікту пакаленняў, Лізавета прызнала, што такі ёсць і ў яе сям'і. А ейнай маці, якая калісьці казала, што сям'я гэта таксама ідэалогія, давялося апраўдвацца. Конфликт поколений должен быть, он был всегда. И, безусловно, у нас он также есть. Есть мнения, по которым мы расходимся. Есть мнения, где я считаю, что я права, что мое мнение в каком-то вопросе более правильное. Соответственно, мама думает, что ее мнение более правильное. Нет, ну давайте так, это все зависит от какой-то ситуации. Каждый на эту ситуацию смотрит своими глазами и воспринимает ее абсолютно, ну, как-то пропускает через себя. Да, она правильно говорит, мы тоже спорим, но есть то, что для нас не подлежит даже обсуждению. Лізавета Чамаданова вучыцца на юрфаку БДУ і паралельна паспяхова прасоўваецца па пірамідзе БРСМ.
Дзяўчына ўдзельнічае ў праўладных мерапрыемствах і віншуе падпісчыкаў свайго інстаграма з дзяржаўнымі святамі. Але пасля таго, як ейная маці вырашыла ісці на прэзідэнцкія выбары, дзяўчына закрыла свае соцсеткі. Няма ніякіх сумневаў, што Вольга Чамаданова, якая палову свайго жыцця пражыла па статуце і прывыкла выконваць загады, і ролю кандыдата-спойлера сыграе з уласцівай ёй жорсткасцю і прынцыповасцю. Ды і відавочна, што Чамаданову вылучылі не для канкурэнцыі Лукашэнку, якога яна сама цалкам падтрымлівае. Нават калі б галасы на выбарах і сапраўды лічылі, то паплечніцы Чамаданавай па саюзе жанчын наўрад ці б сталі за яе галасаваць. А сярод дэмакратычна настроеных беларусаў былая прэс-сакратарка міліцыі ўвогуле мае адмоўны рэйтынг. Але гэта яе не хвалюе. У Вольгі Чамадановай быццам бы ў японскага самурая. Ёсць толькі шлях. Таму нельга выключаць, што пасля пераабрання Лукашэнкі яна атрымае новае прызначэнне. Чамаданова ўжо паказала і сваю безумоўную лаяльнасць і гатоўнасць да публічнасці. А ўдзел у выбарчым спектаклі можа адкрыць перад ёй самыя вясёлкавыя перспектывы і даць шанец сесці ў самыя высокія крэслы. Нават калі Чамаданова хутка здымецца на карысць Лукашэнкі, то кандыдацтва ўсё роўна вялікі знак даверу сістэмы да яе. Таму вельмі верагодна, што ўсё гэта толькі пачатак сапраўднай кар'еры скандальнай чыноўніцы.